завуць Аліна Страшкевіч, і наступныя 30 хвілін мы традыцыйна пра музыку. Музыку нашу, беларускую, і сёння ў праграме згадаем гісторыю стварэння альбома, які ў 2008 годзе літаральна разляцеўся сярод меламанаў і стаў сапраўднай падзеяй. І гэта альбом з бацькоўскай кружэлкі Алеся Камоцкага. Пад адной вокладкай класік беларускай аўтарскай песні сабраў папулярныя за савецкім часам шлягеры «Утамлёнае сонца», «Адзінокая гармонь», «Стары клён» і заспяваў іх на мове. Але атрымаліся ў выканаўцы не проста таленавітыя пераклады, не проста ўдалыя кавер-версіі, атрымаліся самастойныя творы, слухаючы якія лёгка забываешся на тэксты і змест арыгіналу. Нездарма гэтую работу Алесі Камоцкага называлі пераспевамі. Работу, якой сёлета спаўняецца 10 гадоў, і пра якую мы сёння і пагаворым у нашым эфіры. Блакитом нябёсаў осенних, паветрам празрыстага дня лятуць пералётныя птушкі, цяплейшага сонца дагнаць. А я на зямлі застаюся, чакаць маразы і снягі у роднай сваёй Беларусі, дзе кожны куток дарагі. Растане і льдинка растання, развеется смуток стары, стагоддзі лічыць не прыстане зязюля ў зялёным бары. Моя маладзее надзея і робіць салодкім палы. Тут нават калі захварэю, ніколі не буду адзін. Вернуцца гусі, калі яшчэ прыйдзе вясна, да печы пакуль прытулюся, зірну на падворак з вакна. Цяплее петля снегавею, што вывесіў студзень на ты. Ці ж гэтак душу мне пагрэюць спякотныя сонцы чужыя. Яшчэ прыйдзе вясна, да печы пакуль прытулюся, зірну на падворак з вакна. Цяплее петля снегавею, што вывесіў студзень на ты. Ці ж гэтак душу мне пагрэюць спякотныя сонцы чужыя. Ці ж гэтак душу мне пагрэюць спякотныя сонцы чужыя. Гісторыю стварэння альбома з бацькоўскай кружэлкі мы сёння ўзгадваем у нашай праграме, а ў гасцях аўтар кружэлкі Алесь Камоцкі. Калі некаторыя песні по 20 гадоў не забываюцца, то это значыцца, што это пэўне ўжо это ўжо канкрэтныя шлягеры. Тым больш тады пісаліся песні, скажем, 50-100 гадоў таму. Я не думаю, што там уже так як зараз пралічваліся кожная песня, поспех этой песни неяк пролічваўся неяк. Ну, людзі пісалі, а пасля песні станавіліся шлягерамі больш-менш самастойна, і тут такі натуральны адбор быў. Ну, было, ну, типа, як мы вот на Камароўку ходзім, і там лепшае купляем. У краме неяк не так добрае, як там той казаў, што мяса мы будзем у краме купляць, бо там касцей больш. Ну, так вот, цяперашнія песні як бы так і атрымліваюцца. Цяперашнія песні з крамы, а даўней
ранейшыя скамароўкі былі, вот, ну, неяк так, калі прасцей было это зразумець. Яшчэ ёсць такі тут фактор, што некаторыя песні я ні за што не напишу такія в плане і ритмічным, і меладычным, а мне хочется это спяваць, і я іх неяк пад сябе вот неяк так падмінаю гэтым чынам. Толмачу па-свойму і раблю з гэтага свае пераспевы. А бацькоўская кружэлка ўзнікала, я не збіраўся такое рабіць, і яно пасля сабралася ў альбомчык. Першая была макраусаўская «Одинокая гармонята». Мне просто до этого мы писали альбом, и надто мяне ўразіў Саша Шувалаў як музыкант і як чалавек. Тут нават цяжка сказаць. Вот ён музыкант хороший і чалавек хороший. І хто ён лепшы по жыцці, я не ведаю. Мусіць чалавек, ну, все-таки не ведаю, але вельмі он мяне ўразіў, і мне захацелася, каб з ім нейкую песню просто вот праспяваць в акампанеменце, каб ягоны баян быў. І я так вот придурваючыся, сидзячы, узяў, зрабіў ты самотны гармонік, а пасля зачапілася за гэта і нешта адно, другое, і абсалютна выпадковым нейкім чынам, нішто ніякай сістэмы не было. Вот этой выпадковыя песні склаліся. Доўга там думалася, як это назваць, это ўсё. Думалася, і в конце концов на канцэрце былі песні этыя праспяваныя часткай, і было сказано мной: давайте разом выбирать назву. И пришла записка с этой назвы. И все, и резко это зачапилось за эту записку, и все. Але там была не подписанная записка. И что самое смешное, я на наступных концертах пытался, кто ж написал эту записку. И человек, голос з залы сказал: так я ж это написал. И я зноў неяк покатилася ўсё далей, і так я не ведаю, хто это написал. Вон беда якая. Так што калі хто чуе, хай адгукнецца яшчэ раз, нейкага прыза дам ці што, але ўжо столькі гадоў прашло. Наваколле нарэшце заснула, подых цемры згасае ў цішы, ды дрымотны спакой вузкіх вулак спеў гармоніка разварушыў. Ды дрымотны спакой вузкіх вулак спеў гармоніка разварушыў. То як быццам за вёску выходзіў, то, здаецца, вярнуўся дамоў. Штосьці ў прыцемках ён не знаходзіць і шукае ізноў. Штосьці ў прыцемках ён не знаходзіць і шукае ізноў. Свежий повел ночной прохолоды, кветкі з яблынь страсае ў двор. Гарманіст, не губляючы сподзел, выглядае кагосьці між зор. Гарманіст, не губляючы сподзел, выглядае кагосьці між зор. Ды ці трэба шукаць так далёка, калі шчасце ў суседнім двары? Павярніся, зрабіўшы 2 крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы 2 крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы 2 крокі, і яго да сябе забяры. Павярніся, зрабіўшы 2 крокі, і яго да сябе забяры. Ну, калі пісалася бацькоўская кружэлка, то было вельмі весела.
Вось. Ну, яно, зрэшты, мне, калі любы альбом пісаўся, калі ён пісаўся студыйна, і так, калі эта праца зацягвалася, то вельмі многа мы смяяліся. Вось, таму што мне чаму-то здаецца, што калі ідзе запіс нейкага альбома, які пасля будзе праслухоўвацца шматкратна, то там тое, у якіх умовах это рабілася, яно таксама неяк туды закладаецца і пасля адбіваецца неяк пры праслухоўванні. І мне здаецца, вельмі важна, каб гэты настрой быў такі трохі такім з ветрам такім, каб не надта быў дзелавы. Таму што калі мэта ставіцца і з халодным носам все чётка па гэтых нотах, то і вынік атрымліваецца такі як бы халаднаваты такі. Вось. А калі ёсць нейкія памылкі мілыя, якія даражэй пасля, чым супадзенне поўнае па нотах бывае, это вельмі каштоўна. І мы, калі рабілі монтаж, мы вельмі ашчадненька ставіліся да гэтых памылак і вельмі іх любілі. І, дарэчы, я не ведаю, ці я буду яшчэ пісаць студыйныя альбомы, але калі я буду, то я думаю, што трэба так жа і рабіць. Я под небом чужим, быццам гость нежаданы, чую крык журавоў, што маркоцяць абсяг, сэрцу цесна ў грудях, рвецца за журавамі, іх под небом чужым. Я праводжу адзін, сэрцу цесна ў грудях, рвецца за журавамі, іх под небом чужым. Я праводжу адзін, праімчацца яны, і па небе радзімы я б хацеў з вышыні іх вачыма зірнуць, я хацеў бы адчуць, як пяшчотна абдымуць дарагой стараны успаміны і сны. Я хацеў бы адчуць, як пяшчотна абдымуць дарагой стараны успаміны і сны. Сівізна туманоў, слота і навальніцы, вочы смутных людзей, сонныя паплавы. Ах, як сэрца баліць, як заплакаць баіцца, перайміце свой крык надо мной журавы. Ах, як сэрца баліць, як заплакаць баіцца, перайміце свой крык надо мной журавы. А яны все ближе, я ў палоне адчаю, быццам вестку журбы. Тоіць сум мой жывы, дык скажыце, адкуль і з якога вы краю прыляцелі сюды на ночлег журавы. Дык скажыце, адкуль і з якога вы краю прыляцелі сюды на ночлег журавы.
житті не бывае дзівосу, мне не стать журавлем. Тут под небом чужим, тут под небом чужим, и у гэтую восень застаюся я жить, застаюся тужить тут под небом чужим, и у гэтую восень застаюся я жить, застаюся тужить. Ну, бацькоўская кружэлка пісалі практычна тым жа складам, што і дах да гэтага. Баян там Шувалов іграў, але змяніўся барабаншчык, там Саша Сазонаў іграў на барабанах. Вельмі парадаваў Віталій Муцеев, які адгукнуўся вельмі добра і вельмі многа там прынёс свайго каларыту. Карленко Рапіцян, канешне, цуды творил. Я не могу не отзначить еще Лапчевский Андрей. Это так само разом с Шуваловым. Это такая вот основа всего была. Вельмі добрый склад музыкаў і вельмі такое стаўленне ва ўсіх з разуменнем, і кожны там было такое, што хто-то нейкія шчыгульчыкі ўспамінаў, якія былі менавіта ў тыя гады. Скажем, вот «Солнце» — это так натомлено, «Утомленное солнце» по-руску. Там ввогуле сыграна было так, як дзяды гралі. Там абсолютно ніякіх стараліся, соблюсці все тыя ноткі. Іншыя песні уже абсолютно по-другому. Скажем, «Птушки» — это пералётныя, іх рабілі ввогуле мелодыя там як мае быць, а нейкія пройгрышы, нешта такое выдумлялася тут жа. По-рознаму ставілася да гэтага, і вельмі добра тое, што музыканты вельмі многа ўносілі. Кожны з музыкаў неяк мог сябе праявіць, і Олег Чижик, як гукарэжысёр, таксама мог сябе праявіць, таму што мы пасля гуляліся ў гэтыя шахматы, у гэтыя кросворды з гэтымі рознымі варыянтамі. Варыянтаў я па жыцці неяк так, я не люблю рабіць 3 дублі, скажем. Я люблю рабіць 1-2 дублі, але там уже неяк хацелася нейкай разнастайнасці, і там сям было нават хто-то іграе соло і іграе 3 варыянты, а мы было такое, што з 3 варыянтаў пасля кроілі адно. І это было таксама, это была наша з Олегом творчасць такая, скажем. І дзякуй Богу, што это ўсё адбывалася як гульня. Чым больше это подобное на гульню, вот такие записи, тем больше атрымліваецца по-доброму, по-шчырому и классно. Так натомлена солнце развіталася з мора, ты сказала з дакора, каханне зман, ахінутыя сумам, без тугі, без адчаю, твои словы гучалі, гусцеў туман. Развітанне не шукае сэнсу, развітанне проста настае. Так натомлена солнце развіталася з мора, ні цябе, ні дакору няма ў мяне.
натомлена сонца развіталася з морам. Ні цябе, ні дакору няма ў мяне. Атрымалася так, што мне нешта муліла. Уже все готово, уже трэба здаваць у друк, а я думаю, што-то яшчэ можна тут зрабіць. Думаў і прыдумаў. Я взяў фотаздымкі Вадзіма Грудзько і на фоне этих фотаздымкаў запісаў мінус кожнай песні, і это атрымалася караоке. І я, в прынцыпе, першы, хто прыдумаў выдаваць караоке на свае песні. Пасля Дзіма Войцюшкевич как это отдал, так ён мусіць там на 100 песен выпусціў это караоке, цэлы дыск просто. Ну, а я больш сіпла, я толькі на бацькоўскую кружэлку караоке выпускаў. І просто зразумеў, што наш народ, конечно, так добра прадвінуты, таму што ў мяне многія пыталіся пасля, чаму ляжыць в коробцы 2 пластинкі і одна не играецца. Я кожнаму тлумачу, што это трэба ці ў відэоплеер паставіць, ці ў камп'ютар, тады яна будзе іграцца, таму што там усё відюха з караоке. Все гаварылі, што цяпер зразумела. Вот. То есть я да многіх сэрцаў не дастукаўся гэтымі караокамі і вырашыў больш так не рабіць. Клён стары у двары шыбу мацае лістом, запрашае перайсціся надвячоркам. Як у сне сэрца мне агарнула хараством ад таго, што ты ўжо блізка, моя зорка. Як у сне сэрца мне агарнула хараством ад таго, што ты ўжо блізка, моя зорка. Снегапад, снегапад, снегапад згубіў свой снег, свет мінаючы зіму, вясну імкнецца. А чаму, а чаму, а чаму так лёгка мне? А таму, што ты мне хутка усміхнешся. А чаму, а чаму, а чаму так лёгка мне? А таму, што ты мне хутка усміхнешся. Небасхіл, небасхіл прыглушыў агні свае, таямніцу пахаваўшы ў небе чыстым. І калі на зямлі спеў гармонік раздае, справа ў тым, што пакахалі гарманіста. І калі на зямлі спеў гармонік раздае, справа ў тым, што пакахалі гарманіста. Гэта для мяне такая забава, і я вельмі рады, што з этой забавы такі альбомчик атрымаўся, які па колькасці разышоўся больш, чым мусіць, можа і не больш, але амаль столькі, сколькі в суме астатнія альбомы накладу мелі. Вот так вот. Мне задавалі такое пытанне, што за гэтым ты просто схаваешся, і цябе будуць успамінаць як перакладчыка
муркі там як перакладчыка там журавоў якіх-небудзь, а не як аўтара самастойных песень. Ну я па-першае думаю, што рана яшчэ мяне ўспамінаць, паколькі я яшчэ і тут і сам ёсць яшчэ. Вот. А калі кому-то так здаецца, то это яго праблема. Мне здаецца, што мае песні уласныя не горшыя, і яны не менш записываюцца, і я спадзяюся, яны яшчэ лепшыя наперадзе. Вось. А пакуль што, паколькі мы размаўляем сёння про пераспевы, то і расказваем про пераспевы. Ну, уже даўна не засталося ніводнага асобніка ў мяне гэтых кружэлак. Пытаюцца людзі, ну, але уже перавыдаваць я неяк не хачу, потому что пытаюцца асобныя людзі, а друкаваць там 500 ці 1000, ну, не варта мне. І так у мяне хата склад з гэтых кніжак, дыскаў, якія я нарабіў за гэтыя гады. Але я выдаў дыск з MP3, у якім змешчаны 6 альбомаў, і ў тым ліку і бацькоўская кружэлка. І вот такая вот, я ім зрабіў такую брацкую магілу, яны там ляжаць, і калі хто-то будзе слухаць, то дзякуй Богу. Вось. А так, в принципе, я больше дисков не збираюся выпускать. Як толькі ты з усёй пяшчотай у сэрца мне зіранеш наўпрост, душа пакіне сваю самоту, каб не забыць ніколі пра мілосць. Святло сустрэч і боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады. Мы марных слоў казаць не хочам, усё без іх вядома нам. Да сэрца праўду даносяць вочы, і мы ўдзячны сэрцу і вачам. Святло сустрэчы, боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады. Казаць не хочам, усё без іх вядома нам. Да сэрца праўду даносяць вочы, і мы ўдзячны сэрцу і вачам. Святло сустрэч і боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады.